25 красавіка 1991 года аршанцы чарговы раз паказваюць, што ўмеюць пратэставаць супраць уладаў. У прынцыпе, у тыя дні, у тыя часы мітынгі, забастоўкі і іншыя акцыі пратэсту ідуць па ўсім СССР. Але толькі аршанцы рашыліся на такі адчайны крок блакаваць чыгуначны рух. Каб зразумець, чаму так адбылося, варта зразумець эканамічную гісторыю СССР. Савецкі Саюз эканамічна ніколі не быў эфектыўнай дзяржавай. Калі людзі не паміралі з голаду, то прынамсі стаялі ў чэргах нават за элементарнымі прадуктамі. Пры гэтым у другой палове 20-го стагоддзя Саюз зарабляе не на вытворчасці нейкай прадукцыі, а на продажы карысных выкапняў. Чым даражэй нафта, тым больш грошай у дзяржаве. Праўда, грошы гэтыя ідуць на ўзбраенне, падтрымку камуністаў, фінансаванне усялякіх людаедаў у Афрыцы, але ніяк не на сваё насельніцтва. Калі ж кошты на нафту папаўзлі ўніз, плюс дадаліся санкцыі з-за нападу на Афганістан, то адразу павылазілі спачатку эканамічныя праблемы, а потым і палітычныя. У 1991 годзе сітуацыя пагоршылася настолькі, што дзяржава прымае неверагодна рызыкоўнае рашэнне даць савецкаму рублю рэальны, а не выдуманы курс. Аказалася, што ён насамрэч нікому і не патрэбны. За адзін дзень рубель адпаведна і заробкі абвальваюцца проста ў разы. Гэта не азначае, што тавары таксама сталі таннымі. Іх і так не было. Гэта назвалі паўлаўскай рэформай. І адбылася яна 2 красавіка 1991 года. Па ўсёй краіне пайшла хваля мітынгаў і забастовак. У Оршы таксама. На адным з першых мітынгаў у Оршы быў створаны агульнагарадскі стачкавы камітэт. Свае стачкомы з'яўляюцца практычна на ўсіх прадпрыемствах. Некаторы час камуністы спрабуюць забалтаць пратэсты. Людзі таксама яшчэ не гатовыя да рэзкіх дзеянняў. Але у праграмах стачкамаў, акрамя эканамічных патрабаванняў, з'яўляецца ўсё больш палітычных. Напрыклад, прыбраць кампартыю з прадпрыемстваў. 23 красавіка на мітынгу ў цэнтры Оршы прымаецца заява, што калі патрабаванні стачкаму не будуць выкананыя, то аршанцы заблакуюць чыгунку. Тады стачкам сур'ёз гэта яшчэ не разглядае насамрэч. 24 красавіка на мітынг клічуць чыноўнікаў і камуністычных наменклатуршчыкаў, але яны хаваюцца і на размову не ідуць. 25 числа тысячы аршанцаў з цэнтра горада маршам ідуць на вакзал. З некаторым спазненнем да іх далучаецца 5000-ная калона з барані. Чыноўнікі не разумеюць, што рабіць. Я размаўляў потым з некаторымі дзеячамі КПБ, і яны все ўсур'ёз чакалі, што хутка іх будуць вешаць. Камуністы разгубленыя, таму аддаць загад на выкананне патрабаванняў пратэстуючых альбо на разгон пратэстуючых ніхто не рашаецца. Чыгунка будзе заблакаваная цэлы дзень. На наступны дзень акцыі пратэсту таксама працягнуцца. Парадка 10% насельніцтва Оршы выходзіць на мітынгі на наступны дзень. Але яны ўжо ідуць у іншым фармаце. Людзі не блакуюць чыгунку, а ходзяць маршам па горадзе. Дарэчы, з цягам часу патрабаванні пратэстуючых аршанцаў будуць выкананы. Заробкі трохі павялічаць. Партыйныя структуры сапраўды сыйдуць з прадпрыемстваў, а будынак гаркаму партыі перададуць пад дзіцячую школу мастацтваў нумар 1. Ён і там зараз. Можна, канешне, пагадзіцца, што пратэст аршанцаў наўрад ці стаў рашаючым дзеяннем па развалу СССР. Але дакладна ён стаў моцным цвічком у труну той імперыі.